Адразу 50 нобелеўскіх лаўрэатаў, у тым ліку беларуска Святлана Алексеевич, заклікалі спыніць агонь ва ўкраіне і сектары газа. У гэты самы час Ізраіль нанёс удар па поўдні сектару, у выніку чаго загінула прынамсі 71 асоба, яшчэ амаль 300 атрымалі раненні. Вітаю ў аб'ектыве, Віталь Бабін, пра гэта ды не толькі. Распавядаем гаспадарству ў жывым эфіры. Запрашаю. Под чужым сцягам Беларусь рыхтуе правакацыі, каб паказаць сваю моц Кітаю. Ці можна себе уявіць, што рэжым Лукашэнкі можа на нешта такое пайсці? Ну, тэарэтычна можна сказаць, чаму не? Яны розныя рэчы рабілі. У Беларусі пачнуць бясплатна вакцынаваць дзяўчатак ад віруса папіломы чалавека. На 90% с хвостиком процентов снижается вероятность заболеть раком шейки матки и, соответственно, еще и вероятность дисплазии тяжелой степени. Аномальная спека ў Беларусі. Што рабіць, калі даводзіцца быць на вуліцы? Лепш планаваць свой паход, каб было нейкае кафе, дзе можна затрымацца, выпіць якой-небудзь прахладнай вадзічкі, кандыцыянер дзе ёсць, не? Раптоўная вайсковая нарада на паўднёвым аперацыйным кірунку. Лукашенко распавёў, што да беларускай мяжы перабросілі збройныя сілы ўкраіны і дадатковыя войскі, але іх удалося адвесці і ліквідаваць напружанасць. Напярэдадні ж украінскі цэнтр нацыянальнага супраціву паведамляў, што Менск у часе сумесных вучэнняў беларускай арміі з кітайскімі войскамі рыхтуе на украінска-беларускай мяжы правакацыю пад чужым сцягам. Руслан Ігнатович з працягам тэмы. Беларусь рыхтуе правакацыі на мяжы з Украінай, каб паказаць Кітаю сваю моц. Пра гэта заявілі ва ўкраінскім цэнтры нацыянальнага супраціву, заснаваным пад эгідаю сілаў спецыяльных аперацыяў ЗСУ. Але я праследаваў такую інфармацыю пра нейкія правакацыі пад чужым сцягам, перш за ўсё як частку прапагандысцкай вайны. Любая вайна гэта заўсёды таксама і прапагандысцкая вайна. Паводле Александра Прыдмана, такія правакацыі Лукашэнку наўпрост нявыгадныя. Беларусь днямі далучылася да шанхайскай арганізацыі супрацы. У выпадку інцыдэнту Пекін распачне расследаванне. У іх і ўласныя крыніцы ёсць, яны зразумеюць, што гэта была правакацыя, што іх уцягваюць. І калі яны зразумеюць гэта, тады наступствы могуць быць вельмі адмоўныя. Калі ж беларускі бок мог наўмысна ўкінуць гэтую інфармацыю украінцам, то з якою мэтаю? Чтобы проверить каналы утечки, по каким каналам Украина получит эту информацию, чтобы ликвидировать такую течь. Такая проверка тоже есть, имеет место быть. Тым часам расійскія ударныя беспілотнікі тыпу Шагет 131-136 падчас нападу на Украіну ўжо двойчы перасекалі мяжу з Беларусю. Паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн» у ноч на 13 ліпеня дрон праляцеў 350 километров углыб нашей республики. До того, как такой дрон будет запущен, у него закладывается необходимая маршрутная карта, а также возможный маршрут полета, который, как правило, уже после запуска самого дрона изменить нельзя. Есть вариации шахедов, которые имеют так называемую связь с наземным пунктом управления, которые позволяют во время полета скорректировать полет, но, как правило, это единичные случаи. Беспілотнік праляцеў Гомель і Жлобін, увайшоў у Магілёўскую, а потым і ў Менскую вобласць і даляцеў амаль да Віцебску. Выходзіць, што ў гэты дрон быў закладзены адпаведны маршрут? Человеческий фактор привел к тому, что или какая-то цифра в координате была некорректно введена, или непосредственно было перепутано какие-то данные, которые привели к тому, что дрон после запуска, он сориентировался, где он находится, и дальше спланировал свой маршрут таким образом, чтобы добраться до точки предназначения, но она оказалась не на территорию Украины. Прыкладна о 5 гадзіне раніцы лукашэнкаўскія войскі паднялі па трывозе верталёт Ми-24 і знішчальнік Су-30, але ніякіх паведамленняў ані ад афіцыйных структураў, ані ад відавочцаў наконт таго, ці быў збіты гэты дрон, дагэтуль няма. Это отдельная история, это нужны группы, это нужна тренировка, это нужны мобильные средства, вот эти вот автомобили, пулеметы крупнокалиберные,
В Беларуси этого пока банально нет. Тым часам Александр Лукашенко раптоўна выправіўся да паўднёвых межаў Беларусі, каб асабіста заслухаць даклад пра выкананне задач баявога дзяжурства па супрацьпаветранай абароне. Разам з міністрам абароны дыктатар правёў сустрэчы з камандаваннем 56-га зенітна-ракетнага палка без медыяў. Руслан Ігнатовіч, Белсат. На тэрыторыі Беларусі слупок тэрмометра сягаў адзнакі 37 градусаў, і гэта надзвычай небяспечнае надвор'е. Найбольш такое моцнае сонца, яно ад 12, ад першай гадзіны па 16:10. Вось, таму яно такое найбольш спякотнае і найбольш небяспечнае. І калі існуе мажлівасць у гэты час не прабываць на гэтым сонцы, то гэта вельмі карысна і добрая ідэя. Гарачэй за ўсё сёння было ў Жыткавічах. Сярод абласных цэнтраў найбольшую тэмпературу зафіксавалі ў Менску і Гомлі. Такая спёка выклікала нечаканыя наступствы. Паводле парталу «Блізка.BY» у папулярным сервісе дастаўкі прадуктаў з продажу зніклі найбольш папулярныя гатункі мінеральнай вады. У нядзелю нарэшце пахаладае, праўда, не на ўсёй тэрыторыі Беларусі. На паўночным захадзе чакаецца плюс 25, тады як на паўднёвым усходзе краіны захаваецца экстрэмальная гарачыня да плюс 38. Сёння ж каля 18 гадзіне на сталіцу абрынулася стыхія. У выніку моцны лівень з ветрам нарабіў бяды, паваліў дзесяткі дрэваў, рэкламныя шчыты. У частцы раёнаў Менску на некаторы час знікала электраэнергія. Прышчэпка ад віруса папілому чалавека, віруса ўзбуджальніка анкалагічных хваробаў зробіцца бясплатнаю, праўда, толькі для дзяўчатак у падлеткавым узросце. Чым гэты вірус небяспечны і калі варта рабіць ін'екцыю, распавядзе Кацярына Гардзеева. У нацыянальны календар прафілактычных прышчэпак, куды сёння ўваходзіць вакцына ад 12 інфекцыяў, дадалі яшчэ 3. Цяпер дзяўчат-падлеткаў пачнуць прышчапляць і ад віруса папіломы чалавека. Вірус папіломы чалавека – гэта адна з такіх галоўных прычын развіцця такіх ракавых пухлін, як рак шыйкі маткі, таксама вагіны, можа рак ануса развівацца. Даходзіць амаль да 100% верагоднасці, што прычынай рака шэйкі маткі з'яўляецца хронічнае захворванне вірусам папіломы чалавека. Сусветная арганізацыя здароўя да 2030 года рэкамендуе прышчапіць ад ВПЧ не менш за 90% дзяўчатак ва ўзросце да 15 гадоў. Плануецца, што гэта скароціць захваральнасць на рак шэйкі маткі на 42% і папярэдзіць 14 мільёнаў смерцяў па ўсім свеце. Праграма ўратуе жыцці і ў Беларусі. У нашай краіне рак шэйкі маткі адна з распаўсюджаных прычынаў жаночай смяротности. Проблема стоит остро. По последним данным пункта за 2019 год порядка 300 женщин за год умерли именно от рака шейки матки. Соответственно, выявляемость его еще будет больше. Несмотря на то, что это заболевание относится к полностью предотвратимым, но не стоит забывать, что в принципе инфицированность вирусной папилломой человека – это уже нехорошо, и даже предраковое состояние, которое мы гинекологи пролечат, уже сказываются на здоровье. Бясплатная вакцинация супраць ВПЧ будзе дасяжная для дзяўчатак ва ўзросце 11 гадоў. Дзяржаўная праграма запрацуе на лета са студзеня. Пакуль жа прышчэпку можна зрабіць толькі ў прыватных медцэнтрах і за немалыя грошы. Кошт вакцыны ў Менску складае амаль 400 рублёў. Найбольш эфектыўная прышчэпка перад распачаццем палавога жыцця. 11гадовы ўзрост для Беларусі паводле рэспубліканскага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі выбраны для таго, каб сумясціць прышчэпкі таксама супраць дыфтэрыі і слупняку, якія ў гэтым узросце праводзяцца, і каб некалькі разоў не наведваць паліклініку дзецям. Паводле Міністэрства аховы здароўя даказаная эфектыўнасць вакцыны супраць ВПЧ пры адсутнасці ранейшага кантакту з носьбітам віруса даходзіць да 100%. Прышчэпка значна зніжае рызыку развіцця злаякасных пухлінаў, папярэджвае выпадкі развіцця прыдракавых станаў, памяншае колькасць цыталагічных парушэнняў. Таму яе варта рабіць і дарослым. Вакцинироваться. Вакцина – это наиболее безопасная, наиболее изучен, наверное, по влиянию на организм. Лекарство, назовем это так, по вирусу папилломы человека. Если есть возможность вакцинироваться даже в 30,
хуже от вакцины точно не будет. Весь мир уже эту программу сделал давно, то есть это уже 20-30 лет наблюдений. Мы отстали, поэтому слава. Сложно говорить спасибо Минздраву, что у нас наконец-таки появилась эта вакцина. Она должна быть намного раньше, на десятилетия раньше, но лучше поздно, чем никогда. Акрамя вакцын ад ВПЧ, цяпер дзяцей будуць прышчапляць ад пнеўмакокавай інфекцыі, а таксама ад коклюшу. Дактары зазначаюць, што імунізацыя ёсць найбольш эфектыўным метадам прафілактыкі гэтых інфекцыйных захворванняў. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Кобрыні рашэннем мясцовага савету дэпутатаў перайменавалі вуліцу, названую ў гонар Кастуся Каліноўскага. Цяпер яна носіць імя Пятра Машэрава. Адметна, што вуліца былога кіраўніка БСР у Кобрыні ўжо была, таму яе давялося таксама пераназваць. Цяпер яна яловая. Это не першая спроба лукашэнкаўскіх уладаў прыбраць згадкі пра Кастуся Каліноўскага. Раней у горадзе Свіслач Гарадзенскай вобласці змянілі назву гімназію, якой вучыўся кіраўнік паўстання 1863-64 гадоў. Да таго ж прапагандысты разгарнулі інфармацыйную кампанію, скіраваную на змену назваў вуліцаў беларускіх гарадоў. Яе апафеозам стаўся зварот арганізацыі «Рух Саюз» у палату прадстаўнікоў з прапановаю надаць вуліцы Каліноўскага ў сталіцы назву 17 верасня. Нечакана супраць гэтага выступіла праўладная камуністычная партыя. Тым часам у гарадах Украіны масавай з'явай сталася наданне вуліцам назваў у гонар Кастуся Каліноўскага. Раскіданыя рэчы, аўта, якое не падлягае аднаўленню, жудасная аварыя адбылася на ўездзе ў Бабруйск. Аўтамабіль «Шкода Октавія» сутыкнуўся з цяжкавіком «МАН». Это адбылося пасля таго, як «Шкода» выехала на паласу сустрэчнага руху. Імаверна, кіроўца легкавіка пачуў сябе блага або папросту заснуў за стырном. Ён не змог самастойна выбрацца з салону. Кіроўцу вызвалілі ратаўнікі ды адправілі ў больніцу. На чэмпіянаце Еўропы па футболе засталося правесці толькі адну сустрэчу. У нядзелю ўвечары ў фінальным матчы за ганаровы трафей пазмагаюцца зборная Іспаніі ды Англіі. Што ў выніку прынясе перамогу: яскравая пірэнейскі стыль ці суровая брытанская прагматычнасць. Пра імаверныя расклады галоўнага матчу чатырохгоддзя у наступным матэрыяле. Іспанцы сапраўдная ўцеха тых заўзятараў, якія засумавалі на гэтым чэмпіянаце Еўропы. У так званай групе смерці зборная Іспаніі выгуліла ўсе матчы, прадэманстраваўшы яскравы футбол. За тым, як гуляе зборная Іспаніі, за той прыгажосцю. Для мяне гэта было вельмі нечакана, і я казаў, што Англія выйдзе ў фінал. Ей пашанціла сеткай, але па якасці гульні, по тому настрою, по тому відовішчу. Я буду в фінале заўзець за Іспанію. Разгром харватаў, майстар-клас для італьянцаў, перамога на класе над албанцамі. Пры гэтым на групавой стадыі Іспанія не прапусціла ніводнага мяча. У плэй-оф каманда Люіса де ля Фуэнте пакінула за бортам Грузію, Нямецчыну і Францыю. Так, урэшце гэта быў нялёгкі шлях, але каб выгуляць такія спаборніцтвы, трэба перамагчы найлепшыя каманды. Нам давялося прайсці цяжкі шлях, і мы за крок ад тытулу. Я думаю, што мы дэманструем узорную гульню, і мы працягнем змагацца за трафей з той жа матывацыяй. Англічане на яскравым іспанскім фоне выглядаюць бледнавата. У групе каманда Гэрэта Саутгейта не правяла ніводнага відовішнага двубою, атрымаўшы толькі адну перамогу. Спыніць барацьбу на турніры родапачынальнікі футболу маглі ўжо на першай стадыі плэй-оф, калі адскочылі ад паразы славакам на апошніх кампенсаваных хвілінах. Далей ім з цяжкасцю скарыліся Швейцарыя і Нідерланды. Гэта важны момант для нашай краіны. Ведаеце, выйсці ў фінал у 2020 годзе і цяпер гэта ўжо зробіцца гісторыяй. Мы хочам быць краінай, дзе заўсёды перамагаем. Каб прадэманстраваць сваё падтрыманне зборнай Англіі, жыхары аднаго з дамоў вывесілі дзясяткі сцягоў на вуліцы і гаўбцах. Заўзятары спадзяюцца, што каманда Гэрэта Саутгейта пераможа ў фінале Еўра.
Мы пакуль не вельмі добра гуляем, так што калі мы збяромся, як у першым тайме супраць Нідерландаў, то будзе выдатна. Аднак Іспанія — гэта каманда, за якую трэба сачыць. Яны ў кожнай гульні перамагалі і паказвалі яскравы футбол. Галоўны трэнер зборнай Англіі Гэрет Саутгейт ведае, што робіць. Паводле букмекераў фаварытамі лічацца іспанцы. Аднак каманда Герэта Саутгейта ў 3 гульнях плэй-офф дала зразумець, што з маральна-валявымі якасцямі і нервамі ў іх поўны парадак. Ёсць вялікія апасенні, адчуванні, што ўсё ж такі зборная Англіі вось на таком, як кажуць, у футбольна-храмой кабыле можа і забраць гэтае еўра. Не толькі букмекеры ставяць на іспанцаў. Арангутанг Аракул з дортмундскага заапарку на імя Вальтер таксама мяркуе, што ў фінале пераможа Іспанія. Аднак прадстаўнік заапарку Марсель Штавінога адзначае, што не ўсё так адназначна. Вальтер мэтанакіравана пабег да торбы Іспаніі, якую ён спачатку і сарваў. Пасля прыхапіў з сабой і англійскую. Затым ён забраўся ў сваю бамбукавую хаціну і спачатку з'еў усё, што было ў сумцы Англіі. Я б сказаў, што арангутанг зрабіў стаўку на Іспанію, але вядома, гэта пакідае крыху месца для інтэрпрэтацыі. Галоўным арбітрам фінальнага матчу Іспанія-Англія будзе французскі рэфері Франсуа Летаксье. З улікам усіх расходаў чысты прыбытак УЕФА ад правядзення еўра складзе 1 мільярд 700 мільёнаў долараў. Каманда, якая выгуляе ўсе матчы чэмпіянату, атрымае агулам больш за 28 мільёнаў долараў. Фінал чэмпіянату Еўропы адбудзецца ў нядзелю на алімпійскім стадыёне ў Берліне. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Ва ўрочышчы Барык пад гарадком, што на Падляшшы, на самай мяжы Польшы і Беларусі, праходзіць 4-й фестываль абуджаных тутака. Арганізатары абяцаюць сёлета 3 дні сапраўднага творчага драйву. Больш арыгінальных музыкаў, майстар-класаў, дыскусіяў, кінапаказаў, тэатральных эксперыментаў, спартовых ды іншых падзеяў. Завершыцца фестываль у нядзелю. Запрасілі шмат каго і шмат хто адгукнуўся, захацеў прыехаць. Вельмі часта зусім бескаштоўна альбо нават улічваючы яго кошты, каб проста патусавацца разам, каб падтрымаць адзін аднаго. Настолькі дзіўная, цікавая, класная атмасфера беларуская, якую я нейкім чынам дагэтуль не спрабаваў, і мне здаецца, это реально тое, што паспрабаваць варта. Мару всем белорусам, чтобы они ехали сюда по возможности, потому что это отдых, это родина вот здесь, наша Беларусь находится сейчас здесь. На гэтым наш суботні выпуск завяршаецца. Дзякую за вашу увагу, падабанні і каментары. Да сустрэчы на наступным тыдні.